Кунілінгус під примусом. Ён любіць каца падчас секса. Пісюн. Вельмі маленькі. Мама, пробач. Пиздец! Такое что кончила. Тут могла бути ваша реклама. Зробимо пані Лода. Я не такое. Усім вітанкі, гэта новае беларускае шоу «За келіхам», у якім мы будзем абмяркоўваць тэмы, пра якія проста немагчыма маўчаць. І першай тэмай нашага выпуску будзе секс у эміграцыі. Ужо ўсё абмяркоўвалі, легалізацыю, адаптацыю, а гэта не абмяркоўвалі. Таму я прапаную сваім сяброўкам, Сашы і Машы, паразмаўляць на гэтую тэму. Мы з вамі ўсе знаходзімся ў эміграцыі. У кагосьці ёсць партнёр, у кагосьці няма. Як вы лічыце ўвогуле пасля пераезду, ці цяжка знайсці секс за мяжой? Може, у тебе якая гісторыя ёсць? У мяне якая гісторыя? Ну, я замужам і прыехала раней, чым мой муж. Таму сексам нават было першыя 3 месяцы вельмі цяжка. Ну вось як вы падтрымлівалі свой гэты сексуальны канект, вось гэтую сувязь, якія былі цяжкасці ўвогуле? Ну, насамрэч, было вельмі стрэсова. І таму нейкі такі сексуальны падтэкст наогул, пакуль мы былі у такіх адносінах, зусім знік, скажем так. Ну, мы проста казалі, як мы адзін аднаго падтрымліваем, так, як мы адзін аднаго кахаем, але нейкія вось такія сексуальныя стасункі з-за стрэсу наогул зніклі. Але я Справілася. І спраўлялася як магла, таму што ніхто прыроду не адмяняў. То бок, ты лічыш, што і ўвогуле па твайму досведу лібіда пасля вось такога пераезду як бы яно зніжаецца? Так, напэўна так, таму што зусім другія пытанні. Трэба знайсці працу, трэба знайсці дзе жыць, трэба нейкія недзе грошы браць, і таму галава і ўсё іншае, яно занятае іншым. І калі ты ўжо... Мяне попусціла, калі ўжо муж прыехаў, я такая, ну ўсё, зараз пачнецца. Ён трошечкі спужаўся, тому што я напала, як такая тігрыца, просто адразу. З порогу проїхала, здорово. Тихо, Приехал, а теперь сюды, дороженечки. Так і было. Откуль ти ведаєш? Пытанне да Сашы, бо у цябе муж, вядома, там ужо адзін партнёр да канца жыцця. Вось, напрыклад, табе чаго больш хацелася? Шукаць сваіх? Ці хацелася, пазнаёмлюся з кімсьці новым? Вось, займуся, так скажем, гэтымі міжнароднымі стасункамі. Ведаеш, што на скрэч-мапе вот этой. У мяне была калісьці думка так пачаць рабіць. Я дагэтуль так не зрабіла, але я ўсё думаю. Будзе нагода пачаць. Калі ўспомніць першыя часы, вот з пачатку майго пераезда, то я табе так скажу, што першыя месяцы вядома, што это ўвогуле думак пра нейкія знаёмствы не заходзіць. Неяк у мяне так сталася, што реально нават думак з кімсьці знаёміцца з новымі не было. Па мере таго, як усё налажвалася, як жыццё наладжвалася, як там з працай трошечку прасцей стала, з жыллём таксама прасцей. І так я думаю, я ўжо так, прыкладна, ўсё, я тут жыву. Можа быць, з кімсьці трэба пазнаёміцца. І у мяне адбылося так, што я ўсё ж такі хацела больш інтэгравацца, так бы мовіць. Ва ўсіх сэнсах інтэгравацца. Дарэчы, это правда, даволі добрая такая практыка моўная. Прычым, неважна, на якой мове размаўляеце, нават на мове целаў. Так, мова кахання проста. Да. Вось, таму я знаёмілася так. Я знаёмілася з хлопцамі палякамі і не палякамі, просто таксама іммігрантамі. Але як бы яно так атрымлівалася, то, ведаеш, там, напрыклад, там у Тіндері ты сидзіш, ці то з тым, там, і з беларусам размаўляеш, і з украінцам, і ўвогуле з палякам, там, ці нават там з туркам, з якім, там, неважна, ты просто размаўляеш і шукаеш, дзе ў цябе будзе мэч менавіта па размове, там, 10 ты, каб ужо разумець, што, можа быць, з гэтым чалавекам нешта атрымаецца. Але потым этап этой інтэграцыі прайшоў і пацягнула да роднага, да свайго. Усё ж такі
зразумела, што беларусы найлепшыя. Да, это правда. Ўсё ж такі лідскія кеды, яны сваё бяруць. Да, дык вось, да. І от засумавала. Можа быць, гэта якраз супала з крызісам эміграцыі, не ведаю. Калі ты сумуеш па доме, не толькі па доме. Не можаш трапіць проста ў дом, ты хочаш, каб дом хаця б трапіў у цябе. Дакладна. Таму пакуль што я такое меркаванне, што няма нічога лепшае, чым сваё родное. Ну, у мяне, калі я пераехала сюды, дарэчы, было такое, што я амаль што адразу спампавала сабе Тіндер. Вось, я пачала знаёміцца з палякамі, бо я такая, трэба, мову падцягнуць. І ўжо пасля другога спаткання я пачала сустракацца з палякам. Неяк адразу вось усё і перайшло, да справы, так скажам. Калі мы доўга не прасустракаліся, кажу, што Польша, яна больш вось за такіх, скажам так, сэнс інтэграцыі, яна больш падыходзіць, бо неяк у Беларусі, мне здаецца, менш усё ж такі іншаземцаў, так. Там або беларусы, або там хто яшчэ? Расійцы, украінцы. Так. А тут больш прыязджае ўсё ж такі людзей з іншых краін, таксама з Еўропы, таму атрымалася спрабаваць. Я скажу ўсё ж такі у абарону іншаземцаў, а не беларусаў. Іншаземец, калі не браць у разлік там украінцаў ці расейцаў, не скажа табе на вуха, што ён любіць кацца падчас секса. І што, не думала, што ўсё ж такі будзеш спаць з тым, хто любіць кацца. Бо я такі досвед перажыла. Гэта была вялікая траўма для мяне. Нікому не раю. Растлумач, калі ласка, як так атрымалася? Я проста не магу зразумець, як можна... Як можна любіць кацца? Гэта ўжо другое пытанне. А першае, як можна пра гэта размаўляць? Проста чалавек ведаў, што я не люблю кацца. І ён такі, секс – гэта ідэальны момант, каб нагадаць гэтай дзяўчыне, што я так кацца люблю. Вось, яшчэ, апроч Тіндера, у меня ўвогуле не вельмі класна з ангельскай мовай, але майго ўзроўня хапае для таго, каб падысці там, і трошкі там пагаманіць. Смолток, так, вось. І я нават знаёмілася, бо у мяне быў такі прыезд, што я такая, я хачу, вось, на міжнародныя стасункі паступіць без універсітэта. Вось. І мне спадабаўся хлопча, немец, вось, і я падышла, у нас быў вельмі маленькі small talk, гэта просто very, very small talk. Я падышла, я просто сказала, I like you, I wanna kiss you. Всё. Гэта было ў клубе, і гэта спрацавала. Галоўнае, што гэта реально спрацавала. Галоўнае. Вось, так што Тіндер вельмі добрая пляцоўка, каб шукаць такія знаёмства, і клуб, бар таксама, у прынцыпе, моўны бар'ер, ён, галоўнае вывучыць вось проста некалькі вось гэтых слоў, I like you, I wanna kiss you. Так у выніку, Can we go home together? У выніку, якія ў цябе народнасці былі? Якія нацыянальнасці? Давай палічым. Якое правакатыўнае пытанне. Александра ж так і не сабрала скрэч-мап, потому всё, это загадка. У меня есть спіс на телефоне. Адразу з знаками. Давайте з конца пачнем. Украінец. Так, Украіна, Беларусь, Нямецчына. Які там яшчэ былі краіны, господи? Польша, Швецыя. Боже, Швецыя, дарэчы, гэта была ультра-крынжовая гісторыя, і я недавно сустрэла гэтага хлопца ў Варшаве. Хлопец у Тіндеры, у яго просто вось такі вось опіс, і ён там падпісан як у мяне там было мільярд спатканняў, я ўвогуле там кароль кунілінгуса і гэтак далей, і гэта быў адзін з найгоршых кунілінгусаў у маім жыцці. Карацей, гэта гісторыя адначасова з крынжам і не з крынжам, і такая трошкі небяспечная, бо мы пазнаёміліся ў Тіндеры, як я казала, вось, і сустрэліся проста на двары дзесьці на вуліцы, але пачаўся дождж, і ён мяне запрасіў да сябе. Вось, ніколі так не трэба рабіць, бо я
аказалася просто у ультра нейкай незразумелай крыжовай сітуацыі, бо чэл, ён сябе лічыць дамінантам. І вось я прыйшла, я такая да незнаёмага чалавечка, і такая, добра, пасяджу, што ўвогуле адбываецца, навошта я сюды прыйшла? Вось. А ён вырашыў, што гэта будзе проста ідэальны момант, каб уключыць сваю вось гэтую дамінантнасць, і ён такі, тыпу, ну вось, ведаеце, вось гэты, тыпу, baby girl. І пачаўся вось увесь гэты крынж, і я такая, тыпу, ён такая, табе што-небудзь, тыпу, зрабіць, там, папіць, усё такое, я такая, та, не, і ён такі, я сказаў, табе што-небудзь зрабіць, папіць. І вось ён проста такое вось недарэчна, вось усё гэта настолькі было, ты хочаш уключыць сваю дамінантнасць, але проста няма дзе яе ўключыць, таму ты яе ўключаеш проста ўсюды, я не хачу піць, дзякуй, хочаш. Вось, і я сиджу, я такая, ну добра, можна вады. І ён пайшоў, і ён нешта так доўга быў на кухні, што я пайшла за ім, і ён проста паварочваецца такі, я што, дазваляў табе сюды прыйсці? І я такая... І ведаеце, што я зрабіла? Я з кухні пайшла не ў пакой, я пайшла па свае рэчы ў калідор, бо ў мяне там была перцоўка. І я пачала шукаць перцоўку, бо я такая, пиздец, што гэта адбываецца? Я пачала шукаць перцоўку, і ён пачаў мяне супакоіць, што пусть нормально, просто я такі доминатор, я такая, окей. Вось, і... На жаль, я была яшчэ даволі такая дурненькая, таму я не пайшла адразу дадому, засталася, перажыла гэты жудасны кунілінгус, пасмяялася, пакуль ён там нешта барахтался. Так, чакай, прабач, калі ласка. Дык гэта быў адзін і той же чалавек. Так. В сэнсе той крыжовы кунілінгус і той. Так, і вось гэты доминатор, так. Я чамусьці падумала, што это два асобных. Не, гэта адзін і той же чалавек. І проста, і ён мне распытаў, што, божна, я так абажаю рабіць кунілінгус, я ўвогуле коуч, нейкі там жыццёвы, я там ультра-секс, просто ву-гу-гу, вось такі вось. І проста, калі вось гэта пачалося, то я лежала і такая... Што адбываецца? Адбываецца кунілінгус пад прымусам. А ён прямо вось, ведаеце, вось гэта, калі ты проста ляжыш, і такая ўжо ледь не заспаеш, і ён такой, што кончыла? Вось. І мне здаецца, я ўжо не памятаю, бо гэта было вельмі даўно, але мне здаецца, што я нават яму тады схлусіла і сказала, што я ўжо ўсё, давай ўжо вылазь адтуль, бо мне проста заебалася, ляжаць. І я такая, бля, ўжо калі гэта скончыцца? Я ўжо хочу проста дадому, вылазь. Насамрэч так, калі пытаюць, чаму жанчыны могуць, напрыклад, імітаваць аргазм, гэта можа быць проста тая сітуацыя, калі няма сэнсу нешта тлумачыць, калі няма сэнсу нешта там распавядаць, чаму так, а давай вот это, просто прасцей притварыцца мёртвай і сказаць, всё добра, всё, адпусці. Всё адбылося, уже было. Всё добра, всё выдатна, молодец, всё, я пашла. Вочки уже трошки закаціў. Так, але... Трэба з гэтым таксама змагацца, бо насамрэч тады людзі не ведаюць, што яны ў чымсьці не даюць сабе рады. Вось, і гэта таксама тычыцца і дзяўчат, не толькі хлопцаў, і ты такая думаеш, ну, усё класна, і ідзеш з гэтым далей, і робіш няшчаснымі яшчэ некалькі людзей, калі можна было проста сказаць, ты робіш хуёва. Але, дарэчы, бываюць такія сітуацыі, калі ты проста, я менавіта пра тое, што калі ты паспрабаваў адзін раз, другі, паспрабавала, адзін раз, другі, трэці сказаць, што, мне вот падабаецца так, не падабаецца так, а давай можам з табой паспрабуем там вось гэта, ці гэта. Гэта можа датычыцца чаго заўгодна, проста там, табе падабаецца размаўляць, яму не падабаецца, ці наадварот, ці там ён заўсёды балбоча, ты такі, блядь, заткнись ты ўжо просто. Вось, гэта можа датычыцца чаго заўгодна, але калі проста праз 5, 10, 15 раз чалавек проста абсалютна не чуе цябе, што ж зрабіць? Это ўжо у яго адказнасць і... Ну так, маеш рацыю. Мне больш, Мне не плацяць за коучинг. Я больш кажу пра тое, што трэба хаця б спрабаваць, а не проста такая, я пераляжу, перастраждаю гэта, перапакутую і сабе пойду далей, вось. Я сябе намагаюся вучыць так больш не рабіць, просто кажы ўсё, што думаеш, і ўсё, бо я разумею, што я праз тое, што я калісьці маўчала,
многія дзяўчыны пасля мяне таксама маглі перажываць хуёвы секс. А я хачу, каб секса хуёвага было менш, было больш добрага секса. Это уже больше подобно на некий добрачынны проект. Ну, нешта ў гэта... Я таксама свайго рода валантэрка. Так, займаюся добрачыннасцю, якой... Ай, там... Ясна, проекты. Ну, вот что я могу сказать так из опыту, что реально хлопцы, у якіх было шмат дзяўчын, яны хужэй у выніку атрымліваюцца і ў сексе, і там і ў кунілінгусе, і ўсё такім, чым хлопец, у якога была там адна дзяўчына, але такі трывалы час. Таму што ну, яны гэта абмяркоўвалі, яна ему казала, как лепей, і ўсё астатняе. І таму ён ужо ведае, як нешта рабіць, і можа пагаварыць, і ўсё такое. А хлопцы, наадварот, у якіх было шмат дзяўчат, яны все гэтыя дзяўчыны маўчалі, таму што, ну, што такое там, першае спатканне, яны таму з імі доўга і не заставаліся, яны просто такія, ой, не, я пішла. Навошта мне казаць, калі я з ім першы і апошні раз бачу? І таму, а яны, наконт таго, што ім ніхто нічога не казаў, яны адчуваюць, што, ой, ну, калі ніхто нічога не казаў, а толькі вочкі закатваў, буду так рабіць, і ўсе там будуць крычаць, вочкі закатваць, і ўсё такое. Таму, канешне, я такіх хлопцаў заўсёды так... У мяне адразу рэдфлэг, типу, калі хлопец, типу, нават калі ў хлопца было шмат дзяўчат, Боже, мы зараз абмяркоўваем, так, вы ведаеце, як хлопцы такія, типу, калі у іх, типу, калі ў дзяўчат шмат хлопцаў, то, типу, фу-фу-фу, і вось мы сядзім і такія, калі ў хлопцаў было шмат дзяўчат, фу-фу-фу. Ён уже траціць сваю цану на як там было? Хорош тут ключ, які падыходзіць да кожнага. У хлопца можа быць шмат дзяўчат, але калі ён пра гэта, типу, не распавядае ўсім направа і налева, гэта таксама, типу, ну, як бы можа азначаць, што ён ўсё там добра. Але для мяне заўсёды рэдфлэг тады, калі хлопец такі, бля, я ебусь просто як кароль. Я выебаў столькі цёлак, просто з кожнай аргазм па 30 разоў, да я там просто такі майстар. Для мяне гэта адразу рэдфлэг, бо у мяне былі такія хлопцы, і ні з адным з іх ніколі не было хаця б нармальнага сексу. Я ўжо не кажу пра добры, нават нармальнага не было. Просто зносны такі. Так, там просто было такое, што, типу, блядь, я пайшла, типу, вось такое, типу... Ну, тут я з вами згодна. Але мне падаецца, што яшчэ гэта пытанне проста да адэкватнасці і да ўмення камунікаваць не за межамі вось гэтага аднаго спаткання. Таму што гэта павінен чалавек быць ужо дастаткова дарослым, дастаткова даспелым, можа быць так, ну, з адэкватным стаўленнем да людзей, перш за ўсё да сябе і проста да людзей побач. І тады, можа быць, ёсць шанец, што чалавек зможа ў камунікацыю ўжо больш працяглую, чым проста там на адзін раз. Там мы з тобой сустрэліся, затусілі, і ўсё, як бы я тебе знаць не знаю. Таму што менавіта, калі ты ўжо працягваеш стасункі, то там ужо пачынаецца вось гэта, а мне тое не падабаецца, а мне гэта не падабаецца. І гэта не толькі ў сексе, то, ў прынцыпе, у стасунках у любых асабістым. Вось. І менавіта праз гэта, як для мяне, напрыклад, то, напэўна, вот это вот, ну, мне трэба там секс для здароўя, для мяне, для здароўя ён можа быць, толькі калі это больш-менш такі ўжо сталыя нейкія стасункі, таму што, ну, які сэнс проста траціць час на нейкіх там людзей, которые ты яшчэ і не ведаеш, у выніку это проста як, ну, проста пан або прапаў. Ну, то бок, ты не ведаеш, што атрымаецца ў выніку, ну, то бок, там будзе хоць штосьці ўспомніць, ці ты проста будзеш ляжаць у таком... Заўтра мне да працы трэба. Трэба камунікаваць проста, ну, тыпу, нават вось з, тыпу, людзьмі, якіх вось ты толькі даведалася, і, тыпу, вось гэта проста на адну ноч, вось, тыпу, реально, вас там нейкая страсть, вось гэта проста ўспыла, і вы такі... Вось, усё роўна трэба камунікаваць, тыпу, каб гэта не было такое, што, тыпу, страсть успыхла, а потым вы такі, ну, клас, тыпу...
А што далей Вось, рабіць? не, типу, увогуле вельмі класна, што цяпер больш размаўляюць пра секс, і падчас самого сексу таксама людзі больш размаўляюць пра секс, типу, они просто былі жыць і такі, вось, таксама, типу, больш камунікацыі, типу, ці ўсё нармальна, ці тебе ўсё падабаецца, типу, ці можам так спрабаваць, ці вось так. Раней, канешне, пра гэта неяк менш размаўлялі, і просто такія... І мне яшчэ вельмі падабаецца, што зараз такая пайшла мода, ну, па-першае, псіхалогія ўсё больш становіцца папулярнай. Ну, як бы такая папулярная псіхалогія, ўсё такое. Все цікавяцца, стала модна не таксічыць у стасунках, неважна ў якіх. Стала модна, ну як модна, ну то бок гэта просто пашыраецца. Гавораць людзі пра эмпатыю, просто пра беражлівае стаўленне і да сябе, і да другіх людзей. І гэта, як вынік просто, перацякае таксама і ў сексуальныя стасункі, таксама, таму што калі мы клапоцімся не толькі пра сябе, пра сваё задавальненне, а яшчэ і пра другога чалавека, калі нам важна не параніць, не зрабіць дрэнна другому чалавеку, то таксама гэта ўсё, ну, то бок гэта звычайнага жыцця пераходзіць у сексуальныя стасункі. І гэта таксама мне вельмі падабаецца насамрэч. Ну, як бы гэта ўсё пашыраецца, і больш людзей ты ўжо сустракаеш, которые такія, ну так, мне важна не толькі там самому там патрачыць аб цела, а ўжо і нешта, як бы, гэта ж таксама камунікацыя, гэта ж таксама ўзаемадзеянне паміж людзьмі. І гэта становіцца ўсё больш так, ну, нармальным абсалютна. Таксама гэта і пра адсутнасць табуіраванасці тэмы, таксама мы можам гаварыць пра гэта спакойна, мы можам абмяркоўваць любыя тэмы, любыя там нашыя всякія густы і так далее, і так далее. І гэта такая вельмі, мне падаецца, што гэта вельмі такая добрая тэндэнцыя, вельмі выдатна. Ну, вяртаючыся да нашай тэмы сексу ў эміграцыі, то бок і няма такой вялікай розніцы паміж тым, як было там і як тут, у прынцыпе, адбываецца. Не, я лічу, што ёсць розніца, таму што нагул галава занятая зусім іншымі справамі. То бок, калі у тебе ўжо ўсё ёсць, ты там дома, у тебе ёсць праца, ўсё, ты там можаш направо, налево, туды-сюды нешта прыдумаў, нейкія там ігрышы, нешта такое. А тут, так як, ну, шмат спраў, нейкія незнаёмыя людзі, на гэта, ну, вельмі ўжо не застаецца час. Калі ты прыходзіш дамоў, стомлены, у тебе шмат там нейкіх спраў, і ты такі, сёння? Ну, добра, сёння? Тады я галочку і сябе пастаўлю. У гэтым месяцы ўжо было. Было, так. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, не, нешта зашмат. О, ўжо план перавыполнены. Ой, сустрэнемся на наступным тыдні, да? Там з мужам такая, сустрэнемся, у адной кватэры жыве, такі, сустрэнемся на наступным тыдні. А ты яшчэ паспрабуеш знайсці месца, калі ў цябе дзіцё ў гэтай хаце, так? Ты жывеш у гэтай полукавалерцы, і куды зашыцца? А дзіцё-то дома сядзіць. Не, ну там толькі што... Парк Скрыпшевскі. Душ. Душ там, і яшчэ што-то, ну што ўжо. Як уже, што? Як прыдумаеш, так і зробіш. Што там як вожыкі. А як? Што ты там будзеш? Нешта. Дыхаць громка таксама нельга. Ну так, дзіцёнак можа нешта не тое падумаць. Да і он падумае то, што трэба. Наадварот. Уже не маленькі. О, я бачыла відосы, дарэчы, як наадварот вось дзеці чуюць, як бацькі займаюцца сексам, типу, калі бацькі думаюць, што дзіцё заснула, а дзіцё яшчэ не заснула. Вось, і я недавно, дарэчы, мне трапіўся відос, дзе дзяўчынка так плакала, такая, мама, чаму ты так крычала, што-то сталася? І я думаю, боже, ну якая ж гэта траўма, гэта, ну вось, і як дзіцю патлумачыць, типу, ну, крычала, было вельмі добра, типу, што? Зараз, а што казаць? Ты про гэта кажаш, а у меня такое emotional damage. Потому что это правда травмирует. У тебя есть досвід свой? Так. У меня детей нема, але есть бацькі. Тому мама, пробач, калі ласочка.
Не, ну так і ёсць. Вось таму і прыходзіцца так нейкія такія варыянты шукаць, калі там хочацца, так, а у тебя няма магчымасці. Хоць ты там у тебе овуляцыя, ты такая, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, А вакол таксама. давай мясо. А тут муж ходзіць без кашулькі, там нейкія хлопцы на працы, маладыя, ты такі, ёпараса, ты што рабіць? Инстаграм подкидывает, это рилсы пригоженькие, да? І такі, ну, сыночка, сходи погуляй. Ну, так, а што там, вось як тебе бацькі патлумачылі? Ты вот так выбачылася перад матуляй і нічога не расказала. Не, проблема насамрэч так. Давайте так. Проблема траўмы ў тым, што яна фарміруецца, траўма. Тады, калі адбываецца нейкая падзея, траўміруючая, і чалавек, ці то дзіцёнак, ці то просто чалавек не можа сам сабе, псіхіка, як бы мозг наш, не можа сам сабе патлумачыць, што зараз адбылося. Гэта адбылося нешта такое дзіўнае і невядомае дагэтуль, што, ты не можаш сабе патлумачыць гэта, і з цягам часу, калі ты просто, табе ніхто не патлумачыў, калі ты не знайшоў нейкія тлумачэнні, то з цягам часу гэта фарміруецца як бы ў траўму ўжо. Таму, калі ты яшчэ раз сутыкнешся з такой жа падзеяй, то ці там нешта падобнае, то цябе ўжо будзе там триггерыць, напрыклад, там, ці штосьці яшчэ. Дык вось, праблема траўмы тым, што ніхто ні з кім не паразмаўляў адэкватна, нармальна. Вось, мама, прывітанне. Потому что мама не ведала, что ты гэта слышала. Конечно. А ты не могла подойти до мамы, потому что тебе было страшно сказать, а что гэта такое адбывалася. Так. Потому что недзе там на подкорке ты ўсё роўна зразумела, что гэта адбывалася нешта такое. Так, штосьці не тое, як мінімум. Что аб чым табе гаварыць з мамай, нельга. Так, і потым, як бы, а цяпер-то я ўжо разумею, в сэнсе, я ўжо даросла, і разумею, што просто з боку бацькоў таксама магло быць вот этот нейкі страх. Яны маглі таксама разгубіцца, не разумець, як патлумачыць, што патлумачыць, а што, а як, а можа мы прыкінемся, што нічога не было, і можа яно неяк так вот і там замаскіруецца, і хай там яно так і будзе. Можа і так, насамрэч. То бок, я гэта разумею, у той час не ўсе такія былі адукаваныя, разумныя, экалагічныя і не таксічныя. І цяпер таксама шмат людзей, якія... Я, напрыклад, я сабе не ўяўляю, як бы я свайму дзіцю сказала, тыпу, быў секс, што? Што ты не разумееш, табе ўжо 4. Не, я спокойно размаўляю, насамрэч, з сынам пра секс, пра стасункі, пра ўсё. То бок, як ён расце, так мы з ім на той мове мы з ей сексуальнай і размаўляем. Калі ён там не разумеў нейкіх такіх тэрмінаў, але пытаўся, а што, а як там дзеці нараджаюцца, а як гэта ўсё такое, чаму такія стасункі, а там навошта там людзі абдымаюцца, цалуюцца, ўсё такое. А зараз, калі яму ўжо 11 год, ён, напэўна, можа болей, чым я ўжо ведае, і ён мяне можа спытаць усё, што заўгодна, і я не буду чырванець і называць там не печенька і лобстер, а так, все як ёсць, так і ёсць, напэўна. І гэта класна, таму што ён не сароміцца нешта спытаць, я не саромлюся нешта яму адказаць, і няма ніякай там блытаніцы. Што ён будзе думаць, што я не ведаю, ён пацалуе нейкую дзяўчынку, і яна зляціць ад гэтага. Ці ён толькі падумае пра яе, а яна ўжо там ўжо ўсё зацішаецца. Я, калі была малая, я знайшла гэтыя журналы эратычныя на вуліцы са сваёй сяброўкай. І што робіцца ў такіх выпадках? Очевидно, трэба несці гэтыя журналы ў школу. Вось, у выніку у нас іх забралі. А не, господи, гэта не тая гісторыя, гэта іншая гісторыя. Гэта гісторыя пра тое, як я даведалася, адкуль дзеці бяруцца. Вось, карацей, паглядзела я фільм, вось, там, дзе ўсё прямо было вельмі добра паказана, і што я зрабіла, я пайшла на вуліцу і пачала ўсім дзецям распавядаць, вы ведаеце, там мы вылазім, там усё, як яно робіцца, як вылазіць, карацей, распавяла проста ўсё. Вось, і ў маёй матулі было 2 сяброўкі, яны і дагэтуль ёсць. І вось, дарэчы, гэта 2 прыклада таго, як можна выхаваць дзіця. Одна сяброўка пришла до моей матури и такая: «О боже, что Сандра рассказала? Пиздец!» А другая пришла и сказала:
Бля, Наталь, дзякуй Богу, што твоя Саша гэта расказала, бо мне цяпер не трэба будзе сабой тлумачыць сыну. Тыпу, усё класна. Вось, і два такіх падыхода, тыпу, ну... Вось. А я, дарэчы, я не памятаю, што мне тады Матуля сказала. Хіба нічога, бо яна потым распавядала гэтую гісторыю толькі вось пра сябровак, а як яна адрэагавала, нічога не казала. Ну, значит, нормально. Нормально. Я не ведаю. Вось, ну, гэта ж натуральна, господі, калісь мы ўсе пра гэта даведаемся, што мы як бы з'яўляемся на свет праз тое, што адбыўся у нашых бацькоў секас. Не з паветра. І не трэба ад гэтага адмаўляцца просто. Так, гэта натуральна. Тыпу, я бачыла цытату такую, не памятаю даслоўна, але цытата была пра тое, што людзі гэта адзіная, тыпу, жывёла, якая саромеецца сексу ўвогуле. Тыпу, усе жывёлы ім проста займаюцца, тыпу, ўсё ок, класна, а мы такія ой. Таму... Я не такая. А я ўсе хацела спытаць, наконт ты казала, што ты знайшла эратычныя журналы. А колькі год вам было, калі вы там пабачылі нейкія такія эротыку, ці порна, нешта знайшлі, і як наагул на гэта на вас паўплывала? Ой, я была нейкая вельмі маленькая. Вы ўжо ведаеце, дзе я это пабачыла. Я была вельмі маленькая, і, я, дарэчы, нават не ведаю, як на мяне... Увогуле, я вам скажу так, што мне здаецца, што ў маім дзяцінстве было больш секса, так скажем, чым цяпер. Тыпу, не ў тым плане, што ў мяне... Не ў тым плане, што у мяне, тыпу, я нон-стоп то знаходзіла нейкія журналы, то нейкія касеты, то потым диск знаходзіла... Я не памятаю, ці гэта, бо я ведаю, што у некаторых дзяцей ёсць гэтыя такія ложныя ўспаміны, тыпу, вось, і я не ведаю, ці гэта ложны ўспамін, ці не, пра тое, як я знайшла, хіба дыск з хатнім порно, тыпу, знаёмых маёй цёткі, ці каго, я не памятаю, ну, карацей, нешта такое, а прычым мы былі, тыпу, я была як дарослая, я сидела з малымі, тыпу, вось мы усе там прыехалі, некалькі людзей, тыпу, вось, і я з імі сидела, мы такі, давайте паглядзім, тыпу, і я такая ўключаю, і там просто пачынаецца, і я такая, блядь, а як выключыць? І там то ще зачина, то, і ти просто не можеш гэта выключыць. І я вось не памятаю, гэта ложны ўспамін ці не. Мне здаецца, што такое было. Але апроч гэтага, вось, былі журналы, былі касеты, былі нейкія каналы просто на тэлевізоры, вось гэта ТВ-1000, ці як яно там называлася. Пасля 12 выключаецца. Так, вось. І было нашмат больш нейкіх крынжовых мужикоў, якія просто стаялі і драчылі на вуліцы. Цяпер я такіх не бачу. У дзяцінстве нон-стоп. Я вярталася са школы, і там, я яшчэ памятаю, я іду такая, у яго такі рамень, тыпу, вялікі вось гэта пляшка. А моя сяброўка такая, Саша, не, гэта пісюнь. Я такая, тыпу, да не, пляшка нейкая. Я іду такая, прыглядваюся, а гэта реально пісюнь. Так, гэта просто жах. І тыпу, вось яны так стаялі нормально, просто, тыпу, ну, на вуліцы сярод белага дня, дзеці вяртаюцца са школы. Такога цяпер вось я не бачу. Я просто ўжо школу. Так. Я табе нагадаю. Раней было лепш. Было вельмі много крыніц інфармацыі, так бы мовіць. А цяпер што не цікава? Ўсё ў інтэрнэце, ўсё на Порнхабе. Ну, як бы... Нема вот этого соку. Того, что было раньше. Но нема того, что раньше было. Дякую Богу, господи. Я не хочу, как ходили вот так мужики, ну, со своими писюнами просто. Яны зараз ёсць. Доходит, что... Яны не вымерли, не, нормально. Это популяция захоўваецца. Дякую Богу, что яны ходзяць не там, дзе хаджу я. І на гэтым дзякуй. Ну, правильно, яны ходзяць каля школ. Там, где детки ходят, ну, до дома. Чым ты уже спужаешь дарослую жанчыну? Ну, а дарослую жанчыну пужаць не так цікава. Ну, як бы, что, яна не бачила, что... У мяне позірк -6. Блин, ну я насамрэч, я б хадзіла вось цяпер так само, як тады ў дзяцінстве. У мяне хуёвы вельмі зрок, я б хадзіла і такая... Гэта пляшка? А сяброўка бы ішла такая, не, гэта пісюн. А я такая, да не, пляшка нейкая. Так, господи. Ультра кринж. А ви, до речі, ось сутикалися з чимось таким у Польщі? Ну, була одна історія, але, ну, може, ти пам'ятаєш, як
я про гэта напісала у Твиттері, і потым там звалілася і много вот этого хейта, што ой, ну паглядзі ты на сябе, да хто тебе будзе чапаць увогуле, кому ты патрэбна. Вось. Але насамрэч так, ну, аднойчы так сутыкнулася, але то, ну, праўда, як бы не было для мяне неяк траўмуючы, тому што, ну, просто там чэлік у трамвай, здаецца, да, у трамвай. Ну, як бы мэтанакіравана, просто так пачапаў за задніцу, ну, так, нормально. Є жах. Але это як бы ўжо не так крінжова, в сэнсе не так крытычна, як там бывало у мяне ў дзяцінстве. У транспарце, калі ты едзеш у школу, там, напрыклад, вот это вот бітком набітае метро, ці таксама аўтобус, тралейбус, там неважна. І заўсёды знойдзецца нейкі дзядок, который схопить у натоўпе твою руку и своей вот этой трясущейся вот этой рукой тягнет твою руку себе на писюн, блядь. И такое бывало. Я просто далеко от школы жила, тому долго ехала. Мне просто ложили руку на коленку, типу. И я ехала, и в уши такая... А ён зноў такі... Вось, і бывало такое, што там таксама, вот, ну, просто ты ж, ну, як сялёдкі вот так вот у бочцы, ты стаіш, і ты просто адчуваеш, што цябе нехта там лапае, там таксама там за задак, напрыклад. А ты нават не можаш зразумець, хто, дзе і як яму умазаць просто ў твар. Ну, это па-першае. Па-другое, ты просто маленькая дзяўчынка, которая особо просто баіцца і як бы нічого не зробіць. І, ну, і самая праблема ў тым, што ты нават не ведаеш, не можаш убачыць крыніцу гэтага крынжа, вот гэтага пиздеца, ты просто нават не ведаеш, хто. Вот, ну, побач з табой стаяць людзі, яны, здаецца, ну, просто стаяць. І я нават, ну, дагэтуль так і не ведаю, хто там быў. Ці то, ну, аднойчы вот этого дзядка, то я памятаю. Дядок был, что надо. Жа. Ну, прикинь, а там он реально уже таки стоит, колотится, вот это вот такие, это нос скрученный, таки, вот такие. Может, у него там здесь, я не ведаю, инсулин был у кишени, и он хотел, каб ты там гэта прышэпку зрабіла, может, деду хуёва стало. И там одразу писюн записан. Может быть. Ён показывал писюн. Пробачьте, може переплытла. Може, я такая, ведаю, сапсаватная дзёўка. Так. Наколькі я ведаю, адна моя сяброўка распавядала, што якраз таки ну, калі там нейкія секс-вечарыны адбываюцца, то, па-першае, ты праходзіш верыфікацыю, ну, сваёй асобы. Па-другое, гэта нейтральная тэрыторыя. Там, дзе много сведкаў. До речі, так, а у Польщі гэта вельмі распаўсюджана. Гвалціць цябе даклада ніхто не будзе. Толькі па згодзе. Я вам скажу, што гэта рэальна у Польшчы. Я не ведаю, як дзесьці ў іншых краінах, я не ведаю, як у Беларусі, бо я ў Беларусі пра гэта ніколі не чула. І пачула толькі вось упершыню, калі ўжо пераехала сюды ў Варшаву. Тут вельмі распаўсюджаныя вось гэтыя кінкі-вечарынкі, тыпу. І яны, насамрэч, больш бяспечныя, ну, так. Чым звычайныя, бо там рэальна стаіць усюды ахова, і да цябе нават дакрануцца не могуць без тваёй згоды. Ахоўнікі больш адказна падыходзяць да гэтых пытанняў. І гэта, насамрэч, вельмі крута. Так усюды і павінна быць. Так, гэта праўда. Вось, там ты реально, ты праходзіш верыфікацыю, там, ну, табе кажуць не, ты такі ок, і пайшоў. Калі ты не разумееш не, цябе выкідваюць проста адтуль, ты дастаеш бан на ўсё сваё жыццё, тыпу. Вось, там крутка-пілка, як кажуць, тыпу, больше. Вось, гэта, канешне, круто. І секс толькі бяспечны. Так само. Толькі бяспечны секс. Так, ну, ці, ну, розныя ж вечарыны, ну, як бы, ёсць вечарыны менавіта секс-вечарыны, а ёсць это проста як кінкі-вечарыны, яны там, як бы, ну, на пачатку яны, як бы, не перадугледжваюць, ну, як это сказаць, боже, прабачце. Ну, ёсць секс-вечарыны, там, дзе ты таксама можаш займацца сексам, там, вот, з партнёрам, са сваім, ці пазнаёміцца з кімсьці, ці яшчэ штосьці. Ці кінк-вечарынка, дзе это просто, там, мы тусім, там, недзе, там, можа, там, нейкія воркшопы сходзяць. Там же ж не абавязкова ебацца, такі па пачатку трэба. Во, так, і, канешне ж, усюды таксама, это не абавязковая частка праграмы, але оказіянальна можна. Давайте не будем про оказіянальне, я вас прошу. Збачэнне завадовае.
Хвілінка польської мови. Заложники зараз. Моя праця вже і тут мене доганяє просто. Найм оказіональний. Звертайтеся до Мані, коли ви шукаєте жилье у Варшаві. Вось. Але калі мы говорим пра нейкія знаёмствы непажаданыя, то вось менавіта на такіх вечарынах больш шанец нармальнага, адэкватнага такога знаёмства, чым ты просто пойдзеш там недзе, неважно, у паб, у клуб, у бар, неважно где, там, дзе будзе вот это вот, ну шо, бейба, пойдзем до мяне. Вот это. Нават калі ты там 5 разоў адмовіш, і нават калі ты падыдзеш, бывае такое, што ты падыходзіш да ахранніка і кажаш, што вот, калі ласка, звярніце ўвагу, вот этот чел, ну, занадта ўжо, перабольшвае. Он так, а што, табе нічого не зрабіў, ну, просто адыдзі ў старану. Клас, супер, дзякуй. Я ж вот не дадумалася без вас. Так, я, до речі, у Білорусі так підходила до ахоўнікаў і казала, що типу так, ось там чел. Вось, і мне колькі я разы 3 хіба падыходзіла, каб яго нарэшце ўсё ж такі вывелі. І то я не памятаю дакладна, бо гэта было даўно вельмі. Магчыма, яго вывелі ўвогуле не праз мяне, праз тое, што бойка нейкая пачалася. Типу, а тое, што я падыходзіла, а там чел, ну, просто не адыходзіў ад нас. Типу, мы перасаджваемся, ён з намі, перасаджваемся, ён за намі. Типу, мы ідзем танцаваць, ён за намі. Гэта было просто немагчыма. На такіх вечарынах, так, вось, типу, кінкі, так, такое просто, по фетіш, кінкі, вечарынкі, то, типу, ты падыходзіш адзін раз, усё, да вязання, типу. Ну, і гэта выдатна. Ну, таму, як бы, вот. Так што, калі шукаеце секс за мяжой, і каб ён быў бяспечны, ідзіце на кінкі вечарынкі. Тут могла быць ваша рэклама. Так. Дарэчы. Так, беларусы, займайцеся кінкі вечарынкамі. Вельмі вольная ніша, дарэчы, для беларусаў. Не, чаму? У Беларусі, ну, наколькі... Бізнес-план. Для беларусаў у Польшчы, я маю на ўвазе. Я не чула, каб беларусы тут займаліся кінкі вечарынкамі. У сэнсе арганізацыі. У сэнсе арганізацыі. Хіба не праводзяць? Беларусы? Ну, я не чула. Не, я таксама не чула. Я чула... Я не буду называць, каб бясплатная рэклама не праводзіць. Але мне падавалася, што это якраз таки беларуская нейкая тусовка была. Яна пераехала якраз з Мінску у Польшу. Не ведаю. Ну, я чула толькі пра польскія, тому я не ведаю. Я табе потом скину. Добра. Ці это беларусы, ці не. Окей. Я хацела пайсці працаваць вось у адзін з такіх клубаў на бар. На бар. Я вось яшчэ думаю вось наконт эміграцыі, што акрамя нейкіх такіх моўных бар'ераў яшчэ ёсць, ну, вось на вашу думку, што не дазваляе больш неяк знаёміцца з людзямі там розных нацыянальнасцей. Ну, ёсць у вас нейкія былі, калі вы прыехалі, нейкія такія моманты, што вы думалі, ой, ну, лепей я там са сваімі буду, і наконт секса, і наконт знаёмств, ці, окей, я не ведаю, як размаўляць з імі, але яшчэ, напрыклад, у мяне было, я думала, ой, у іх зусім іншы менталітэт, мабыць, яны там зусім па-іншаму будуць сабе паводзіць, вось, і якія у вас такія былі на гэты конт сітуацыі? Ну, як мінімум, просто, калі у цябе ёсць моўныя праблемы, ну, в сэнсе, даволі такі вялікі моўны бар'ер, то бок ты яшчэ не надта размаўляеш, ну, добра, ты вучыш, ну, добра, калі возьмем польскую мову, ты ж вучыш па падручніках. І калі от ты прыехаў. Зробімо пані Лода. Класіка просто, гэта класіка. Усе, хто переїжджають, типу, ти... Захотілося морозива трошечки. Зробімо пані Лода, а пані стоїть така... Але добра, мне просто пашацавала з сяброўкай, которая мне... Яшчэ калі я задоўга до пераезда, яна мне рассказывала гэты прикол, тому я просто это уже ведала. Але ў жыцці ніколі не чула. Я просто это ведала, як ведаеш, на картинках. І ўсё. Ну, не, мы зараз пра прикол моўны менавіта. Не, я спытала... І пра сам працэс. Вось, але так, такая бывае, насамрэч, это
часам гэта можа быць прыемны крынж, але часам это просто крынж. Калі ты, напрыклад, знаёмішся з палякам, допустим, ці просто, ну, увогуле, з чалавекам не тваёй нацыянальнасці, і ён, вядома, размаўляе не на тваёй роднай мове, то гэта часам это смешна, часам вельмі смешна і вельмі крынжова, і ў дрэнным сэнсе крынжова. А часам і вельмі міла, але вось гэты момант, калі вы там ужо у вас там нешта пачынаецца такое больш блізкае ўзаемадзеянне, ўсё такое. І это ўсё на іншай мове. Ну, то бок, і табе гэта проста недатуральна. Так, ты так адчуваеш такая, нешта не тое. І добра, ну, я разумею, што ты ад мяне хочаш, ці што ты мне кажаш, а я не ведаю, што табе адказаць. Таму што зазвычай это нейкія такія, ведаеш, фразачкі, которые, ну, па-першае, у падручніках іх няма дакладна, па-другое, проста ў жыцці іх так не выкарыстоўваюць, напрыклад. І то бок ты сидзіш такі... Так. Дзякуе. Так, ёсць такое. Всё, я разумею. Магчыма, я таму і пачала сустракацца з тым палякам, з якім я пайшла на другое спатканне, што типу гэта перайшло быць у гэтыя недастасункі. Вось, што я просто такая, вельмі цяжка размаўляць, давай цалавацца. Просто давай уже. А можа быць, менавіта таму вы хутка і перасталі сустракацца, таму што таксама. А што нам яшчэ? Ну, ты ж увесь час цалавацца не будзеш. Що вырашылі? Нет, там просто там сам быў дурачок такі. Наркаман. А, господи. Аказаўся, фу. Такіх не трымаем, такіх не трымаем. Давайте ўсё ж такі зробім які-небудзь вынік. Тыпу, як займацца сэксам у эміграцыі? Секс у эміграцыі магчымы. Гэта галоўнае, так, секс у эміграцыі магчымы. Ён ёсць. Ён ёсць, трэба больш знаёміцца з новымі людзьмі, шукаць беларускія суполкі. Калі вы ў Варшаве, вы можете далучыцца да нашай суполкі. Але не ўсе ўжо ў гэтай суполцы могуць займацца сексам з іншымі людзьмі. Вось. Трэба вучыць мовы краіну, якія вы пераязджаеце, або хаця б вучыць ангельскую мову, каб можна было сказаць «Hello, can we have sex together?» I like you. I like you, can we kiss? І не баяцца пазнаваць сябе, пазнаваць іншых. Як бы ўсё магчыма. Just do it. Fake it till you make it. Так. І это так сам. Ну, калі просто это я... Так што заклікаем вас таксама напісаць свае гісторыі нейкія цікавыя з сексу ў эміграцыі, калі у вас такі быў. Просто кринжовые гісторыі. Або нейкія просто кринжовыя гісторыі. Пішыце ўсё ў каментары, мы з задавальненнем пачытаем, пасмяемся. І наступны раз абмяркуем. І ў наступны раз абавязкова так абмяркуем. Подписывайтесь. Так, абавязкова подписывайтесь на наш канал, ставьте свае падабайчыкі і ўсё.